самая лень, тиканы косулям корму пересли. Колхозу кожному цяпер патрэбен вельмі інжынер, бо без яго тэхнічных ведаў колхоз бы поспеху не ведаў. З колхоза ў горад з кожным годам ідзе ўсё болей бочак з нодам, а даглядае пчол пчаляр, і рухны гаспадар. Ён арэз кароціць сее і камбайн вадзіць умее. На сяле тамусі чыста паважаюць трактарыста. Металлиста. Сялянніцы сетсад не для дзетак, для цяляр. А цяляткі нібы дзеткі, і мы догляд трэба гэткі. Работа лепей спорацца ў цяпле, у святле. Электрык, як і ў горадзе, патрэбен на сяле. Каб выпадковых страт не несці, разлікі ўсе закон навесці. Патрэбны стаў па новым часе і юрысконсульт у калгасе. А я яшчэ ў школе але ў калгасе ўся сям'я. І як апошні скончу клас, ці нават інстытут, я не пакіну свой калгас. Моя работа тут.